Неба зрываецца долу, блакітныя коні, у яблыках белых аблокаў скубуць пахкі вецер. Я прысвячаю табе маё ўсё, маё сёння. Без цябе вуліцам мыліцы, памяці шчэцце. Я прысвячаю табе будняў дробнае проса. Мне ж сотні жыццяў стаяць на зямным падаконні, слухаючы, як зрываюцца долу нябёсы, у яблыках белых аблокаў блакітныя коні. Можна без апладысментаў, слухаць. Горыч прымі ўнутры вочна, але палай. Хай надрываецца, кволіцца кнот, але грэе. Быць ці не быць, гэта толькі пытанне цяпла, толькі пытанне ўключанасці батарэі. Там, у адсеках нутра, дзе баліць і пячэ, зрэшты, табе аднаму зразумелае пекла. Быць ці не быць, гэта толькі пытанне вачэй, здольных аднойчы трымаць на зямлі чалавека. Каб трымацца зямлі, у нас ёсць адно кеды і кедры, на вылётнай самоты скразная грудная Сібір, але укруцішся ў боль, дзяцінства расцягнуты швэдар, і выстукваеш дзюбачкай вечная наша любі. Больш няма чым сагрэцца ў жыцці, тут ні ложка, ні лыжкі я не ўмела займець, дзікай ягадай спала ў мху. І адзін толькі Бог усміхаўся мне кедравай шышкай, суцішаючы ўсё, і каханне, і смерць, і тугу. Рукі з прасцінаў зграбаць як сухое галлё, не высякаць сябе з ложка ў штодзённую сцюжу. Сябра, мільёна далоні, вы добры мой клён, будзь маім мужам. Гэтай зіме я пакінула гурбы лістоў, гурбы цяпла, абляцелых з пальцаў неўклюдаў. Будзь маім мужам, ты ж ведаеш, болей ніхто нас не ўратуе, ні верай, ні праўдай, ні цудам. Ну, такі верш парафраз. Думаю, здогадаецеся, на каго парафраз. Ты не кліч, не заві, толькі верасень мой візаві. Гулкі сіверы гусціш сівілы ў маёй крыві. Але кожным радком я малю цябе, любы, жыві. Аддавайся дарогам, заблуквай у хмельных травах. Салаўінае сэрца кунеш, заварожвай і княж. Так, бязлітасны час, але ж немагчыма інакш, бо любоў асвятляе сабой свет няўрымслівы наш, пахіраючы ўсё на самую простую яву. Дзякую за увагу.